Украина нарэшце показала свои новые F-16 с жоўта-блакітнымі знакамі на крылах и трызубам на хвостах самолетов. Официально первая партия гэтых знішчальнікаў перададзеная Киеву. Спатрэбілася 2 гады, каб тое, што на пачатку вайны лічылася фантастыкай, сталася рэальнасцю. У адказ крамлёўскія ваякі ўзбудзіліся і спрагназавалі, што на знішчэнне ўсіх украінскіх F-16 спатрэбіцца 20 дзён. Фантазёры. 2 гады таму яны ў такім жа стылі дакладалі, што ўся украінская авіяцыя знішчаная ў першыя дні вайны. Уся да апошняга самалёта. Мінула 2 гады, а старыя мігі і сушкі далей бароняць украінскае неба. Аказалася, што расійскія ваякі проста хлусяць. І калі за 2 гады ім не ўдалося знішчыць старыя савецкія самалёты, то з F-16 і падаўна не атрымаецца. Вітаю вас, гэта праграма «Тыдзень з Ігарам Кулеем». А гэта тэмы нашага эфіру. Новыя прызначэнні, новыя праграмы і мэты. Галоўная палітычная падзея года ў дэмакратычным лагеры. Канферэнцыя «Новая Беларусь» прайшла ў Вільні. Зашли зараз один за одним два прадстаўнікі по розных абсолютно прычынах, не звязаных паміж сабой, але ж прыйшлі новыя людзі. Вызваляць палітвязняў магчыма. ЗША змаглі выцягнуць расійскіх апазіцыянераў з пуцінскіх турмаў. Беларусы і палякі задаюцца пытаннем, чаму ў гучным абмене не былі ўлічаныя іхныя інтарэсы. Мяне сапраўды здзіўляе, што ў Польшчу не вярнуўся спадар Радзаеўскі, які быў у той жа калоніі, што і некаторыя з абмяняных. Відаць, Польшча палічыла, што на гэты раз хопіць дапамогі саюзнікам. І самая папулярная спявачка сучаснасці завітала ў Варшаву. На канцэрт, які немагчымы ў сённяшняй Беларусі, выправіліся нашыя калегі. Адныя ў ролі адданых слухачоў, іншыя ў ролі корэспандэнтаў. Безумоўна, гэта 3 дні свята і гэта самы першы канцэрт у Варшаве. Таму чакаем класнага шоу, чакаем разнастайных песень з усіх 10 альбомаў. Ну і безумоўна, такой жа гарачай атмасферы, як сёння у гэты дзень у польскай сталіцы. Учора і сёння ў Вільні праходзіла канферэнцыя «Новая Беларусь». Беларускія дэмакратычныя сілы сабраліся, каб абмеркаваць, як змяніць сітуацыю, вызначыць шляхі да далейшага развіцця ды прааналізаваць справы году мінулага, ацаніць дасягненні і памылкі. Сёлетні форум стаўся 3-м па чарзе. І перад тым, як ісці далей, давайце ўзгадаем папярэднія імпрэзы. Спыніць спрэчкі і працаваць разам. Пад такім лозунгам у жніўні 2022 года прайшла першая канферэнцыя «Новая Беларусь». Яе прамеркавалі да другой гадавіны прэзідэнцкіх выбараў. Форум сабраў больш як 300 дэлегатаў, прадстаўнікоў дэмакратычных арганізацыяў, бізнэсоўцаў, аналітыкаў і актывістаў. Галоўным на канферэнцыі ў Вільні сталася стварэнне аб'яднанага пераходнага кабінету, які, паводле Святланы Ціханаўскай, меўся зрабіцца калектыўным выканаўчым органам. Павел Латушка стаўся прадстаўніком кабінету ў справе транзіту ўлады, Александр Азараў у аднаўленні правапарадку, Валерый Кавалеўскі ў замежных справах, Валерый Сахашчык у абароне і нацыянальнай бяспецы. Тады ж пастанавілі рэарганізаваць каардынацыйную раду і прынялі асноўныя дакументы аб прынцыпах дзейнасці дэмакратычных сілаў. Таксама выказалі падтрыманне Украіне, де судзілі рэжымныя рэпрэсіі супраць польскай меншасці ў Беларусі. Праз год месцам правядзення форуму зрабілася Варшава. На канферэнцыі анансавалі зімовыя выбары ў каардынацыйную раду, што адбыліся толькі ўвесну. Прызначылі кіраўніка місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве Геннадзя Манька, ды звольнілі Александра Азарова з пасады прадстаўніка кабінеты ў справе аднаўлення правапарадку. Акрэслілі прадстаўнікі дэмакратычных сілаў і доўгатэрміновыя заданні. Перадусім мэту далучыць Беларусь да аб'яднанай Еўропы. Галоўнай падзеяй канферэнцыі сталася прэзентацыя праекту пашпарта «Новая Беларусь», які б здолеў пацвярджаць асобу і даваць магчымасць легальна перамяшчацца паміж краінамі. Ідэя такога дакументу ўзнікла на фоне забароны на атрыманне дакументаў беларусамі ў эміграцыі. Амбітны праект прэзентаваў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў замежных справах Валер Кавалеўскі. Паказаць першыя фізічныя ўзоры планавалі ўжо сёлета, аднак Кавалеўскі сваю пасаду пакінуў, а дакументу на сёння так і не паказалі. Ведаеце, кажуць, 1 раз выпадковасць, 2 разы супадзення, 3 разы заканамернасць. 3-ю канферэнцыю «Новая Беларусь» можна ўжо лічыць традыцыяй. І ў календары дэмакратычных сілаў гэта бясспрэчна галоўная палітычная сустрэча года. Дастаткова паглядзець на тое, як выглядае гэта імпрэза
І адразу ясна, што арганізатары не шкадуюць ні высілкаў, ні грошаў. Вялікія залі, шырокафарматныя экраны, мастацка аформленае асвятленне, дарагія госці з розных краінаў, лепшыя мадэратары дыскусіяў. Такі сабе усебеларускі народны сход здаровага чалавека. Але я хацеў бы пагаварыць не пра сам сход, а пра рашэнні, якія там прымаюцца, і агулам пра атмасферу ў лагеры дэмакратычных сілаў. 2 гады таму на першай канферэнцыі «Новая Беларусь» галоўным вынікам было рашэнне Святланы Ціханаўскай стварыць аб'яднаны пераходны кабінет Беларусі і прызначэнне туды 4 прадстаўнікоў – Паўла Латушкі, Валерыя Кавалеўскага, Валерыя Сахашчыка і Александра Азарова. Кабінет у тэорыі з'яўляецца ценявым урадам, а прадстаўнікі – гэта фактычна міністры. Той, хто не сочыць за павесткай дэмсілаў, ужо і не ўзгадае, што кабінет паўставаў з пэўным скрыпам. 2 гады таму у публічную прастору вылівалася крытыка, што Святлана Ціханаўская сканцэнтравала ў сваіх руках усе рэсурсы, і ейны офіс не хоча дзяліцца ні паўнамоцтвамі, ні адказнасцю. У паветры выразна адчувалася напружанасць, і заўважныя фігуры ў апазіцыйным руху не стрымліваліся ў выразах. Рашэнне стварыць кабінет аб'яднала саюзнікаў, але засталося ўражанне, што гэта было зроблена пад пэўным націскам. І вось пасля 2 гадоў мы бачым, што з 4 першых міністраў свой партфель захаваў толькі Павел Латушка. Александр Азараў не прайшоў леташнюю справаздачу і быў зняты з пасады. Месяц таму з сябе склаў абавязкі Валерый Кавалеўскі, а на гэтым тыдні і Валерый Сахашчык. Можна сказаць, нічога не сталася. На іх месца ў суботу прызначылі новых прадстаўнікоў Владзіміра Астапенко і Вадзіма Кабанчука. Адныя прадстаўнікі сыходзяць, іншыя прыходзяць. Нармальная ж справа. Не зусім так. Важна і тое, пры якіх абставінах зыходзілі папярэднікі. А зышлі не ў мілай сяброўскай атмасферы, а хутчэй грукнуўшы дзвярыма. Святлана Ціханаўская паспрабавала учора залагодзіць 2 гэтыя дэмаршы словамі «нашыя дарогі не разышліся». Але гэта спроба захаваць твар пры кепскай гульні. Дастаткова ўзгадаць, як Кавалеўскі і Сахашчык тлумачылі свой зыход. Давайте паслухаем Валерыя Кавалеўскага. На гэтым напрамку з'явіліся разыходжанні ў стратэгічным бачанні шляхоў дасягнення мэтаў дэмакратычнага руху, у арганізацыі тактыцы вядзення працы, а таксама ў падыходах да ўнутранай палітыкі. Святлана Ціханаўская павінна мець побач з сабою тых людзей, якія цалкам падзяляюць яе падыходы. А вось словы Валерыя Сахашчыка. Я дастаткова хутка зразумеў, што ў Святланы Георгіўны няма зразумення спецыфікі маёй работы. І, ў прынцыпе, увядзенне пасады прадстаўніка па абароне і нацыянальнай бяспецы служыла нейкаму палітычнаму моманту. Быў вельмі моцна расчараваны, назіраючы, як людзі, з якімі яшчэ учора спакойна дамаўляліся, седзячы за адным сталом, раптам сталі канкурэнтамі і практычна ворагамі. Адметна, што ў абодвух выпадках не Святлана Ціханаўская першая паведаміла пра кадравыя змены, а гэта зрабілі ейныя прадстаўнікі. А абранай прэзідэнцыі заставалася толькі прыняць іхныя адстаўкі. Дэталь, але вельмі паказальная. Можаце мяне колькі заўгодна пераконваць, што на месца Кавалеўскага і Сахашчыка прыйшлі годныя наступнікі. Так, гэта праўда, але гэта не мяняе сутнасці. І Сахашчык, і Кавалеўскі не шараговыя актывісты. Гэта цяжкая вага беларускіх дэмакратычных сілаў. І калі цягам месяца з кабінету, грукаючы дзвярыма, зыходзяць 2 такія асобы, то я дакладна ведаю, што ёсць праблема. І гэтую праблему нельга проста замесці пад дыван, замяніўшы адных людзей на іншых. Гучныя прызначэнні, спрэчкі падчас панэляў і распрацоўванне планаў супрацы на наступны год. Такія вынікі канферэнцыі «Новая Беларусь-2024», што цягам 2 дзён адбывалася ў Вільні. Пра галоўнае на сустрэчы дэмсілаў з месца падзеяў Кацярына Гардзеева. Добрыя вакансіі доўга не пустуюць. Паказаў учорашні дзень канферэнцыі «Новая Беларусь», што цягам выходных адбывалася ў Вільні. 2 сотняў менавіта столькі спатрэбілася дэмсілам, каб знайсці замену прадстаўніку аб'яднанага пераходнага кабінета ў справе нацыянальнай бяспецы і абароне Валерыю Сахашчыку, што пакінуў яго напярэдадні. Я не кажу, што ў нас ёсць крызіс. Я адмаўляюся ад гэтай ацэнкі. Я думаю, што гэтая канферэнцыя яшчэ раз засведчыць аб тым, што ёсць новыя асобы, новыя твары, якія прыйдуць у дэмакратычны рух і спадзяюся ў аб'яднаны пераходны кабінет. Давайте трошкі пачакаем і
мы з вами пабачым і пачуем. Новым кіраўніком сілавога блоку кабінета назначаны Вадзім Кабанчук. Ён дасведчаны вайсковец. Раней працаваў намеснікам камандуючага палком імя Кастуся Каліноўскага. Наколькі вось гэтая прапанова заняць гэтую пазіцыю сталася для вас нечаканай? В пэўным сэнсе я ведаў, што гатовяцца такія дзеянні, але я не ведаў дакладна, калі яны будуць рэалізаваны па часу. Я не хочу каменціць сітуацыю з папярэднікам, таму што у нас з ім была дамоўленасць аб тым, што в публічную прастору мы не выносім адзін на аднога свае ўласныя ацэнкі. Найшлі замену і Валерыю Кавалеўскаму. Той сышоў з кабінета раней, у чэрвені. Прадстаўніком па міжнароднай супрацы і еўрапейскай інтэграцыі замест яго стаў Уладзімір Астапенка. Але ж спадчына Кавалеўскага праект пашпарта Новай Беларусі дастаўся не яму. За незалежны праездны дакумент, над якім працуюць дэмсілы, цяпер адказны Марыюс Удзілайціс. Праект працягваецца, што ён не спыніўся з маім сыходам, і гэта для мяне таксама вельмі важна ўпэўніцца ў тым, што такі важны для беларусаў праект ён працягваецца. Акрамя пасады дырэктара і дызайну пашпарта, што зроблена да гэтага моманту? Я думаю, ўжо па канкрэтных такіх пытаннях лепш звяртацца да самого дырэктара новага пашпартнага цэнтра. У якім стане праект пашпартоў пакуль невядома, бо новая каманда толькі ўваходзіць у курс справаў. Адзначым, што ў кулуарах прадстаўнікі кабінету ўсё ж паабяцалі адказаць на нашыя пытанні цягам бліжэйшага часу. Сёння ж са справаздачай выступалі прадстаўнікі каардынацыйнай рады. Вось сёння прэзентавала новы сайт, які ў нас будзе працаваць, дзесьці там цягам 20 гадзін. У нас фармуюцца камісіі, у нас ідзе дыскусія здаровая па шматлікіх пытаннях. Вызваленне палітвязняў – адна з галоўных тэмах сёлетняй канферэнцыі. І падчас выступаў і ў перапынках удзельнікі эмацыйна шукалі вінаватага ў тым, што ў абмен вязнямі, які адбыўся паміж Захадам і Расіяй, не трапілі беларусы. У таких выпадках звычайна баш на баш, то есть я вызваляю ваших, а вы вызваляеце маіх. А беларускіх таких шпіёнаў на Захадзе не скапілі. Можа, іх і няма, ўсё робіць Расія. Я не ведаю гэтага таксама, але мы па-за гульнёй, мы ўжо частка у вачах Захада, тым больш частка Расіі. Пуцін таксама так любіць думаць, а я не веру ў гэта. Пыталіся мы і пра іншыя гучныя праекты дэмсілаў. Сітуацыю вакол таго, што засталося ад плану перамога, нам пракаментаваў Александр Азараў. Калі коратка, добрых навінаў тут няма. План перамога цяпер пастаўлены паўзу, бо няма спрыяльных умоў у Беларусі, і я не думаю, што магчыма змяніць рэжым якімись метадамі цяпер. І мы в асноўным цяпер займаемся працай з дзяржаўнымі органамі еўразвязу з рознымі. Я праехаўся па ўсёй Еўропе, паразмаўляў шмат з кім. Мы наладзілі сувязі і працуем цяпер не публічна. Акрамя прызначэнняў, падчас канферэнцыі была падпісаная платформа 2025. Дакумент аб'ядноўвае дэмсілы для барацьбы з бягучымі выклікамі. Сярод пытанняў, над якімі будзе працаваць аб'яднаная апазіцыя, набліжаючыся так званыя выбары, што адбудуцца ў Беларусі на лета. Мэта платформы не вызначыць максімальна вузкі канкрэтную стратегію пакрокавых дзеянняў, а наадварот зрабіць нешта агульнае, дзе розныя акторы могуць з рознымі падаходамі, але ўсе могуць быць аб'яднаныя дзеля супольных задачаў. Сённяшні дзень не такі багаты на падзеі, але ж усё ж важны для беларускай супольнасці. Так, на панелях абмяркоўвалі пытанні падтрымкі беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне і магчымыя дзеянні для вызвалення палітвязняў. Кацярына Гардзеева, Белсат. І ў працяг тэмы дэмакратычныя сілы дамовіліся, што статус Святланы Ціханаўскай у якасці нацыянальнай лідаркі Беларусі не зменіцца і пасля 2025 года. Яна будзе выконваць свае абавязкі да правядзення сумленных выбараў у Беларусі. Наша журналістка Кацярына Гардзеева, якая працавала гэтымі днямі ў Вільні, пагаварыла са Святланай Ціханаўскай, інтэрв'ю забранай прэзідэнткай вашай увазе. Дзякую вялікі за тую працу, што вы, вашы паплечнікі, робіце штодзённа, але не гледзячы на тыя намаганні, які мне, прынамсі, падаюцца тытанічнымі, мы бачым, што уводзяць новае абмежаванне для беларусаў. У тым ліку з'яўляюцца складанасці з перасячэннем мяжы балтыйскіх краінаў для Беларусі. Скажыце, калі ласка, чаму заходнія палітыкі не чуюць вас і не чуюць голас беларускіх дэмсілаў? Ведаеце, калі б заходнія палітыкі не чулі нас, то ўжо даўно была поўная заслона
паміж нашими заходнімі партнёрамі і Беларусю, і ніякіх выключэнняў для беларусаў не было. Мы павінны зыходзіць з таго, што кожная краіна дбае пра сваю бяспеку і робяць вось гэтыя законы і абмежаванні дзеля сваёй бяспекі перш за ўсё. І толькі таму, што ёсць дэмсілы, якія хочуць змягчэнняў, якія тлумачаць, што рэжым не беларусы, што трэба зачыняцца ад рэжыму, але не ад беларусаў, робяцца выключэнні. І калі ўводзяцца абмежаванні, мы тут же пачынаем працаваць, каб была некая адліга, каб былі моманты, дзе беларусы змогуць мяжу праязджаць там, з нейкімі умовамі, але ж могуць. І вось сёння я пазнаёмілася з новай спецпрадстаўніцай па працы з дэмакратычнымі беларусамі з Латвіі, прызначылі новую, і Латвія таксама зрабіла вось некалькі выключэнняў. Літва таксама зрабіла выключэнне для беларусаў. Польша пакуль на нашым баку, яны ніякіх абмежаванняў для аўтамабіляў не рабілі, але мы можам з гэтым сутыкнуцца ў будучыні, бо кожная хваля міграцыйнай атакі паўплывае, канешне, на рашэнне ўрадаў. Але ж вернемся да таго, што адбываецца на гэтай канферэнцыі. Учора былі новыя прызначэнні, і гэта вельмі добра, што ў кабінеце з'яўляюцца новыя твары, але ж тая дынаміка, тое, што сыходзяць старыя кадры, яна неяк напружвае. Чаму ў кабінеце не затрымліваюцца людзі на пазіцыях прадстаўнікоў? Слушайте, не заходят люди каждый месяц. Это не значит, что люди не затрымліваюцца. У людей могуць мяняцца прыярытэты, ці асабістыя абставіны, ці ёсць і выгаранне, ёсць і некае недаразуменне ўнутры кабінета. Такое тоже можа быць, але няма такой тэндэнцыі. Зашлі зараз адзін за аднім два прадстаўнікі па розных абсалютна прычынах, не звязаных паміж сабой, але ж прыйшлі новыя людзі. А як увогуле вы ацэньваеце працу сваіх міністраў? Ці усе тыя мэты, якія былі агучаныя на канферэнцыі летась, былі дасягнутыя? У нас мэта – гэта вызваленне Беларусі. Яна не дасягнута. Усе тыя крокі, якія мы зараз робім, каб дасягнуць гэтыя мэты, некія былі выкананы, некія не. Вось Павел Павлович, ён заяўляе пра прыцягненне да адказнасці. Гэта такая вялікая справа. Мы нават не можам сабе ўявіць, колькі перашкод ці абмежаванняў для выканання гэтай мэты. Але калі яна за год не была дасягнута, ці павінны мы ад яе адказацца? Канешне, не. Ці павінны мы не адмовіцца. То ж самае пра нашых палітвязняў, яны яшчэ ў турмах. І таксама пытанне, за год не зрабілі, за два не зрабілі. Павінны адмовіцца? Не. Падкарэктаваць стратэгію, магчыма, так? Але ж не адмовіцца ад асноўных мэт. Пасля пачатку вайны нас не рэжыме беларусы не паклалі в адзін кошык. Таксама заслуга кабінета дэмакратычных сілаў увогуле ўсіх і дыяспор, канешне. Хочацца павышэння эфектыўнасці кабінету. Хочацца, каб было вось мы зрабілі гэта, паказаць нейкі вынік, там пашпартны праект таксама яшчэ не зроблены, трэба адказвацца? Не. Гэта патрэбна. Мы бачым, што пытанне за пытаннем пра пашпартную Беларусі было вельмі балючая тэма. То бок, у рамках года, можа, не, але нейкія крокі да гэтай мэты ўжо былі зроблены. Я разумею, што барацьба з рэжымам і вызваленне Беларусі гэта справа не хуткая, але ж калі ісці маленькімі крокамі, якую асноўную мэту вы ставіце сабе на гэты год, каб у наступным мы з вамі маглі таксама паразмаўляць і неяк вы маглі сказаць, што да, я гэтую мэту дасягнула, я сабой давольна, я давольна сваёй працай. У нас так шмат прамежкавых мэт. Можа, адна з галоўных, скажам так, мэт – гэта тое, каб Беларусь не была аддана суцяшальным прызам Пуціну. Я пра гэта кажу, і можа не кожны разумее, што я ўкладваю ў гэтыя словы, бо калі будуць перамовы паміж Расіяй і Украінай, а гэта можа здарыцца, бо могуць змяніцца абставіны ў ЗША, і там гэта неяк фарсіруюць, і каб у гэты момант можа нейкай эйфарыі, што там падпісалі нейкія дамовы паміж Расіяй і Украінай, Беларусь засталася па-за межамі вось гэтых дамоў.
ай, ну мы потым да вас вернемся, мы потым вас абмяркуем, а потым уже авось дамовіліся, уже ніхто не вернецца да нас і пакінуць нас, і будуць потым уже там восстанавливать Украіну, а Беларусь могуць і пазабыць. І каб гэта зараз я заручылася падтрымкай усіх урадаў, усіх краінаў, што гэтага не здарыцца, што Беларусь будзе адным з пунктаў перамоваў, што ўсе войскі расійскія павінны выйсці, што Расія не будзе ўплываць на ход падзей у Беларусі. Мы, беларусы, павінны зрабіць усю справу самі. Але ж каб вось у гэтай дамове было прапісана, што Расія больш не можа сваімі імперыялістычнымі амбіцыямі ўплываць на ход падзей у Беларусь, не будзе падтрымліваць Лукашэнку, калі будзе зноў яўна бачна, што Лукашэнку не падтрымлівае народ, то бок аддаць вырашэнне праблемы ў рукі беларусаў. Дзякуй вялікі за ваш шчыры і грунтоўны адказ. Гэта вельмі цэнна, што вы гатовы размаўляць так адкрыта са СМІ. Дзякуй. Ну што ж, тэму канферэнцыі будзем абмяркоўваць у такім рэдактарскім коле. Вольга Лойка, галоўная рэдактарка выдання «План Б», а таксама Зміцер Лукашук, рэдактар эфіра «Еўрарадыё». Добрый вечар. Вітаю. Ведаеце, хацеў бы пачаць з агульнага вашага ўражання. Вольга, вы толькі што вярнуліся, я так разумею, з канферэнцыі. Вы хіба не былі? Не, не был. Ну вот мы з вами засталіся ў кампаніі тых, хто там не быў. Вось. Я б хацеў, каб вы апісалі вашы ўражанні ад таго, з чым прыйшлі дэмакратычныя сілы да трэцяй канферэнцыі «Новая Беларусь». Гэта крызіс ідэяў ці наадварот? Гэта нарэшце ёсць нейкая стратэгія, платформа, у іх ёсць рэсурсы, каб яе выконваць? Ці можа гэта нешта пасярэдзіне такое, і не крызіс, і не тое? Волька. Ну, у меня было ощущение, что главный такой вайб, да, это каждый защищается, да, такая вот четкая позиция в защите. Вот, и нападение в основном было на своих же сторонников. То есть это не то чтобы кризис идей, да, но это столкновение идей. Я надеюсь, что оно останется в каком-то более или менее конструктивном русле и выльется в дискуссию приличную и полезную. Потому что пока было нападение только на оппонентов, и обсуждать вещи, где нет консенсуса, ну, прям не получалось. Зміцер? Ну, калі больш так шырака паглядзець на ўсё, як падыходзілі да гэтай канферэнцыі, то слова крызіс у пэўным сэнсе можа быць. Таму што калі там амаль што большую частку года з папярэдняй канферэнцыі, ну, как бы ўсё так шло больш-менш плаўна, не было ніякіх ні выбуховых поспехаў, ні такіх ужо значных правалаў у дзейнасці, то бліжэй да самой канферэнцыі неяк так склалася, што наклаліся адна на адну вельмі шмат непрыемных рэчаў, пачынаючы з там відавочнага правала пашпарта Новай Беларусі, потым сыход двух міністраў з пасадаў, потым сітуацыя з абменам палітвязнямі, дзе Беларусь ніякім чынам апынулася не заўдзельнічае, і дэмсілы ніякім чынам не ўплывалі на гэтую сітуацыю, не адстойвалі правы беларускіх палітвязняў. Ёсць яшчэ там шэраг іншых нюансаў, можна пералічваць, можна не, але вось гэта наклала, плюс яшчэ сітуацыя ў тым жа самым палку Каліноўскага. Здаецца, да такіх вось дэмсілаў цывільных не мае адносінаў, але гэта ўсё адно складваецца, і мне ўжо пісалі людзі, эксперты, там, капслокам крызіс. І можа быць так яно і ёсць, таму што калі б гэтага не было, мы б сказалі, ну гэта відавочныя працэсы, калі ну не можа на піку быць усё і настроі, і эмоцыі, і паступова зніжаецца і тэмп, і давер, і ўсё астатняе, то гэтая сітуацыя, вось гэтыя падзеі, яны прывялі да таго, што сапраўды ўсе пачалі глядзець і разважаць. Можа быць і сапраўды крызіс. Можа, ён і сапраўды, але вось наколькі выйдуць з яго, прычым, вось, як сказала Вольга, калі вось такое стаўленне, калі ўсе пачынаюць апраўдвацца, што бачачы, што крызіс ёсць, і, маўляў, ну, можа, ён і ёсць, але мы тут не... Это не мы. Не сцяржай. Мы тут не пры чым. І напасці на каго-нибудь, можа быць, это вот за іх. Все, то вот такі падыход, як правильно Вольга сказала, ён не прынясе ніякага пазітыву, але ці знойдуць магчымасці на пазітыў?
Я хотел задать пытанне яшчэ вось якраз вы таксама закранули гэтую тэму сыхода двух прадстаўнікоў у кабінеце. Гэта адбылося не вельмі так спакойна, хаця Святлана Ціхановская спрабавала залагодзіць гэта і на канферэнцыі сказала, што нашы дарогі не разышліся. Насамрэч уражанне па тым, што кажа Кавалеўскі і Сахашчык і як яны апісалі сваю тэму зыхода, плюс тое, што яны абвесцілі аб сваім зыходзе, а не Ціхановская сказала, што вось у нас будуць змены. Так? Гэта ўсё сведчыць пра нейкую такую паддываную, ну, ёсць праблема пэўная. Вы сабе ўяўляеце, што там адбываецца і чаму цягам месяца зышлі два прадстаўнікі кабінету. Прычым, як я сёння ўжо гледачам нашым казаў, з першапачатковага складу застаўся толькі Павел Латушка. Уже трох няма, Азаров, Кавалеўскі і цяпер Сахашчык. Волька. Ну, у меня нет точной информации, что происходит. Даже публичную коммуникацию, если посмотреть, очевидно, как она происходит. Допустим, господин Егоров, бывший спикер, он поднял тему важную, которая активно обсуждается, как он ее обозначил, частичное признание легитимности Лукашенко через возвращение послов в Беларусь. Да? Тема, которую, наверное, есть смысл обсудить. Да? Не потому, что Егоров готов ползти на коленях Лукашенко, а потому, что послы намерены вернуться в Беларусь. Чтобы не получилось так, что и послы вернутся, и мы ничего с этого не получим. Это не та история, когда нам надо уговаривать послов. То есть есть такое намерение. Плюс послы нужны в Беларуси, чтобы решить визовую проблему все-таки, потому что действительно получается, что белорусы остались за железным занавесом не из-за Лукашенко, а из-за отсутствия, из-за проблем с визами. Это вызывает не обсуждение, а критику Егорова. Да? Латушка кричит, что не будет на коленях ползти, ну и так далее. Послушайте, это идея, это предложение. Давайте критиковать это предложение и говорить, почему нет. Да? Никто не предлагал никуда ползти. В итоге тема, которая, наверное, сложная, но, возможно, она могла бы иметь какой-то эффект, она не обсуждается, а обсуждается ползти или не ползти. Это не та дискуссия, которая кому-то поможет. Ну, сапраўды, калі слухалі, нават сёння абмяркоўвалі з рэдактарам, што нарэшце ёсць две нейкія ідэі. Так, раней была адна ідэя перамагчы Лукашэнку, так, дамагчыся вызвалення палітвязняў, як, пакуль не ведаем. Ёсць пэўная ідэя, можа, паміж імі будзе нейкая канкурэнцыя ідэяў, так, нарэшце, але яна сапраўды была вельмі моцна раскрытыкаваная. Ну, сапраўды, таму што не гатовы яшчэ прыняць, можа быць, дзесьці маральна людзі тую пазіцыю, якую адстойвае і вось Вольга Лойка, і, скажем, там Алана Гебры-Марыам, і той же самы Егораў, што трэба ўсё ж такі можа адмовіцца ад гэтых прынцыповых непахісных пазіцый, альбо там з рэжымам ніякіх перамоваў, альбо ўсіх, альбо нікога, альбо толькі пасля перамогі, што трэба больш, можа, каардынаваць сваю пазіцыю, сваё стаўленне. І прапановы тых людзей, якія першымі зараз выходзяць з іншымі поглядамі, іншымі ідэямі, яны, безумоўна, сустракаюць нейкі супрадзеянні, негатоўнасць маральную. Але я думаю, што як гэта паступова будзе прымацца, бо дыялог і абмеркаванне ў любым выпадку патрэбна. Мы жывем у дэмакратычным грамадстве, і мы хочам дэмакратычнае грамадства пабудаваць у Беларусі. Мы не можам нейкімі аўтарытарнымі так, што это за ідэя? Адбой. Ніякіх такіх ідэй не мусіць быць. Трэба ўсё абмяркоўваць. А раптам спрацуе. Чаму не? Я, можа быць, таксама яшчэ дзесьці не гатоў прыняць такую пазіцыю Егорова, але я разумею, што яе трэба абмяркоўваць. І, дарэчы, я думаю, што мы абмяркуем гэта таксама в эфіры. Я думаю, што і вы не абыдзеце гэтую тэму. Я думаю, што не раз будзе гэта гучаць, канешне, і спікераў з розных бакоў будзе цікава адчуць. Добра, пакінем вось гэтыя спрэчкі і тое, што там адбывалася. Давайте паразмаўляем пра платформу 2025, як яна гучыць. Яе падпісалі фактычна удзельнікі і галоўныя актары на гэтай канферэнцыі «Новая Беларусь». Гэта і каардынацыйная рада, гэта аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Святланы Ціхановскай. Што выклікала найбольшую крытыку, гэта тое, што Святлана Ціхановская застаецца лідарам беларускіх дэмакратычных сілаў бестэрмінова, альбо пакуль сама не захоча, альбо пакуль не будзе ў Беларусі праведзеныя, не будуць у Беларусі праведзеныя выбары сумленныя. Ці гэта не ёсць такая другая рада БНР у выгнанні, прычым вельмі моцна сперсаналізаваная гэтым разам? Получается, что она остается лидером по версии нескольких акторов. Почему нет? А остальное определяется все-таки еще легитимностью ее. Если мы сейчас ее принимаем как лидера, я не могу за себя ручаться на перспективу плюс-минус бесконечность. Все-таки времена меняются, лидеры меняются, и
То, что ее готовы признавать эти структуры, это прекрасно и замечательно. Я очень рада, что у них консенсус. Но в любом случае надо работать не только с ними. А з іншага боку, ці не атрымаецца так, што калі яе зараз сказаць, напрыклад, не, мы не прымаем гэтую версію, ці не страцім мы лідара, які сядае за стол перамоваў, так і прызнаны ва ўсім дэмакратычным свеце, і якога ўпершыню ледзь не запрашаюць за стол туды, куды нават, можа быць, і прэзідэнта Беларусі бы дэмакратычнага не паклікалі. Там давосы, саміты, семёркі, ці-НАТО і так далей. Што вы думаеце? Я, ў прынцыпе, таксама за тое, што не трэба казаць, што ну вот 25-й год, нейкія там электаральныя цыклы і ну как бы ўсё Ціхановская скончыліся 5 гадоў і ты сыходзіш. Ну можа быць, ну так не працуе. То есть яно працуе сапраўды ў электаральных цыклах, выбарчых працэсах, калі ты удзельнічаеш і гэтак далей. А тут вось як правільна Вольга кажа, ну хорошо, Тихановская, зараз там скажем, мы скажем, что 25-й год, все скончылася, ці там, як яе апантаныя крытыкі за ўсё крытыкуюць, і яна скажа, добра, я сыходжу. І што? Вот нам все одно трэба, каб все ж таки інтарэсы беларусаў былі хтосьці прадстаўляў. І пажадана, каб на як мага вышэйшым палітычным узроўні іх прадстаўлялі. У Ціхановскай ёсць зараз такая магчымасць. Спраўляецца яна ёсць, не спраўляецца, там ці нейкія іншыя фактары адыгрываюць ролю, што не заўсёды спрацоўвае так, як трэба, можна спрачацца, можна выказваць меркаванне, але іншага пакуль няма. Я таксама згодны, што лідар не можа вечна быць. То есть нам не патрэбны нейкі там Лукашенко на мінімалках или без мінімалак, там ці яшчэ што-небудзь у гэтым выглядзе. Але, ну, калі ўсё ж такі смена, ну, то паступовая, хай іншы лідар паступова апрацоўвае балы, прызнанне, як і грамадства, так і палітычных сілаў у іншых краінах, каб потым ён змог нармальна прыйсці наўзамен. А інакш не. Ну, з іншага боку, я шмат ўжо чытаў у сацыяльных сетках выказвання. Вот, яны там вырашылі, што яна застаецца бестэрміновым лідарам. А хто вот, а у нас спыталі, а вот у грамадства, асабліва калі ты чытаеш, там пішуць людзі з Беларусі, я разумею іх эмоцыі. Ну, нават калі пакінуць там палітычныя нейкія аспекты па-за межамі, а чыста тэхнічны ўзяць, як у вас спытацца? Якім чынам гэта зрабіць? Вам была магчымасць дадзеная паўдзельнічаць у галасаванні ў каардынацыйную раду. Как-то не асабліва адгукнуліся з-за розных прычынаў. Малай цікавасці, апалітычнасці, страха і адсутнасць бяспекі. Ну, вот, пыталіся і гэтак далей. Тут, конечно, там да гэтай платформы шмат пытанняў, пачынаючы ад таго, што, ведаеце, там паразумеліся паміж сабой, умоўна кажучы, 4 палітычных актара, 3 з якіх канкрэтна это структуры, ну или как бы акторы подконтрольные Тихановской, ну пачынаючы ад самой Тихановской, офиса Тихановской и об'яднаная... Координаційная ж рада, атрымліваецца, яна паза. Да, но и объединенный переходный кабинет. Ну там же написано, что вот мы там Светлана Тихановская, офис Светланы Тихановской, объединенный переходный кабинет и координаційная рада заключили пагадненне, там аб супрацы. Вот тры умоўна кажучы адзінкі, Тихановская и офисы АПК – это тое, что Тихановская, ну, конкретно ёй подконтрольная. Якім чынам далей вот, усе іншыя працэдуры будуць спрацоўваць, калі 3 супраць 1, ну, цяжка сказаць. Ольга, а агулам гэта добрая тэндэнцыя, што будуюцца нейкія інстытуты, так, у беларускіх дэмакратычных сілах, што з'яўляецца вось гэтыя такі, ну, скажем, такія слупы, на якіх трымаецца гэта ўсё. І ў сувязі з гэтым, ці ёсць прастора, вось, калі будуюцца гэтыя інстытуты, ці застаецца прастора для паўстання новага лідара, вось пра тое, што Зміцер казаў? Да, безусловно, безусловно. Мне очень понравилась метафора Светланы Мацкевич, да, что временное правительство формируется и начинается борьба за власть. А есть еще гражданское общество, оно тоже может предлагать свои инициативы, идти параллельными треками, и лидер всегда найдет свой путь. Мы просто зараз глядзім, як асобныя лідары там грамадзянскай супольнасці, розных ініцыятыў, таксама падключаюцца да розных трэкаў і, боже мой, ездзяць на сустрэчы ў Дзярждэп, у Брусэль, у Страсбург і куды заўгодна. Чаму раптам хто-небудзь не праявіць сваю нейкую палітычную амбітнасць, харызму і ўсё астатняе, калі там заходнія палітыкі будуць глядзець, ну, умоўна, там, на Вольгу, якая там ездзіць, ці там на Алану, там ці на яшчэ на... Дмитрий, я еще за прошлое не отсидела.
Новых не трэба, так? У мяне яшчэ пытанне адносна выбараў 25-го года, імаверна 25-го, не ведаем, можа яшчэ адбыцца і ў 24-м могуць паспець тэарэтычна. У беларускіх дэмакратычных сілаў няма вызначанай пакуль што стратэгіі на тое, як яны будуць ісці, удзельнічаць, не удзельнічаць, да чаго будуць заклікаць беларусаў, няма. Вы лічыце гэтай памылкай, што да гэтага моманту іх няма. Я чаму так пытаюся, бо у папярэднія кампаніі я заўсёды назіраў, як спазняюцца, прабачце, дэмакратычныя сілы. Яны ўвесь час рэагавалі запозна. Яны прыдумлялі, што рабіць. Вось памятаеце, это Яся Гаспадара у кампаніі, калі была змена чарговай канстытуцыі беларускай, так і выбары. Яны эту кампанію развернули за 3 тыдні да пачатку, ўжо позна было, нікога ўжо не загітаваць. Ці зараз знову спазняются? Нет, я думаю, что сейчас нет. Если новых вводных никаких не будет, то политика демсил на этих выборах не будет иметь никакого влияния. Ну, для меня и бойкот, и голосовать против всех одинаково, ну, слабые никакие позиции. Процент будет совершенно небольшой, фальсифицировать выборы режим умеет прекрасно, и цифра это будет из той серии, что 6700 голосовавших на выборы в Координационный совет. Это цифра, которая будет просто использована как, ну, посмотрите, сколько вас. А дело в том, что это просто немотивирующий фактор. Ну, голосовать против всех – это не идея, это не то, что вдохновляет людей на какие-то поступки. Это не 20-й год, давайте пройдемся с белыми бронзолетами. Тут людзі адгукаюцца і нешта робяць, калі яны бачаць, што з дапамогай іх дзеяння, хай гэта будзе там галасаванне, там, я не ведаю, там белая нейкая там навязаная нітка, там ці яшчэ што-небудзь, калі яна сапраўды можа, вось гэта будзе той хварасцінка, якая зламае хрыбет вярблюду. А калі ты бачыш, што ну што я пайду прагаласую супраць усіх. Да ім все одно, это по барабану, яны свое фальсифікуюць, нічога гэтым не дабіцца. То есть нема стратэгіі і рэальна нема ў сённяшняй сітуацыі, нема магчымасці неяк паўплываць на сітуацыю. А калі немагчыма паўплываць, то і стаўленне да гэтага абыякава, і таму я згодны з Вольгай, тут без розніцы, якую стратэгію яны прапануюць. Людзі бачаць, што яна не спрацуе на перамогу, і, адпаведна, ну, как бы, ролі вялікай не іграе. Яшчэ цікава, што ў 24-м годзе на гэтай новай Беларусі ніхто ўвогуле не ўзгадаваў пра сілавы сцэнар. Яшчэ недаўна, там, год-два таму пра гэта казалі даволі сур'ёзна, так, пра сілавы сцэнар змены рэжыму, каліноўцы, украінскае нейкае фармаванне, якое будзе заходзіць. Чаму гэта спала з павесткі? Ну, на самом деле, первый фактически такой тезис Франека вечерки был в том, что победа Украины необходима. Это базовый элемент всей конструкции. Это немножко смущает на самом деле, потому что сейчас становится все очевиднее, что победа будет выглядеть не так, как мы бы хотели, чтобы она выглядела. И получается, что базы нет тогда нет идей. Надо думать, что делать, если эта победа будет выглядеть не так, как мы надеялись. Поэтому вот выглядать как компромисс худшейший. Именно. Пока идет к этому, и Европа очень активно к этому толкает, что обидно, но и нам не меньше, чем украинцам обидно. Ну так, калі на першых этапах, вот на этих эмоциях мы усе казали про тое, что, памятаете эту фразу «мардор мусіць быць разбураны», и все это, как бы там казали, ну, никто не казал, но все так думали, что, ну, это до Москвы, там все, знаете, там все эти справы. Зараз рэчаіснасць, яна мяняе сітуацыю, ты бачыш, што у лепшым выпадку выйдуць на межы 91-го года, у горшым выпадку застанецца ўсё як ёсць і падпішуць мірнае пагадненне, да якога штурхае ўвесь захад. Як это паўплывае на Лукашэнку? Ніяк не паўплывае на рэжым, на стабільнасць, устойлівасць. Калі рэжым пуцінскі хай там закукліцца, але застанецца, ён па-ранейшаму будзе трымаць тут. І пра нейкія у гэтай сітуацыі пра нейкія сілавыя сцэнары гаварыць, ну, как бы не асабліва выпадае, асабліва гледзячы на тое, якая колькасць ўсё ж такі беларусаў, ну, сёння ваюе ва ўкраіне і гатовая взяць зброю ў рукі. Вельмі цікава з вами размаўляць. Я думаю, што гэтая тэма канферэнцыі «Новая Беларусь» яшчэ тыдзень, а то і два будзе галоўнай тэмай у нашых выданнях, і ў вашых, і ў нашых. Дзякую вам вялікі, што прыйшлі сёння і паразмаўлялі. Вольга Лойка, галоўная рэдактарка парталу «План Б», таксама Зміцер Лукашук, рэдактар эфіра «Еўрарадыё». Дзякуй.
Рэжым Лукашэнкі прапановваў перадаць Польшы актывіста польскай меншасці ў Беларусі журналіста Анджэя Пачобута ў абмен на выдачу палітыка Паўла Латушка. Польшча, натуральна, адмовіла. Пра гэта распавёў былы польскі міністр унутраных справаў Польшы Марыюш Камінскі. У сваю чаргу ў польскім МЗС заявілі, што перамовы наконт вызвалення Пачобута вядуцца паміж Варшавай і Менскам у двухбаковым парадку. Фонам для гэтых навінаў сталася ледзь не галоўная падзея тыдня – маштабны абмен зняволенымі паміж ЗША і Расіяй. Некаторыя вызваленыя з расійскіх турмаў сведчаць, да апошняга не ведалі, што адбываецца, думалі, што вязуць на расстрэл. Беларускіх палітычных вязняў сярод абмяняных няма, хоць адзін вязень лукашэнкаўскай турмы ўсё ж апынуўся на волі. Уладзіслаў Корсак працягне. У найлепшых традыцыях халоднай вайны. Пры ўдзеле і пасярэдніцтве 7 краінаў вызваленыя 24 асобы. На гэтым тыдні ў Турцыі адбыўся самы буйны ў найноўшай гісторыі абмен зняволенымі паміж ЗША, Расіяй ды іх саюзнікамі. Сярод перададзеных на захад грамадзяне Расіі, Нямецчыны, ЗША і Вялікай Брытаніі. Гэта апазіцыйныя палітыкі, журналісты, антываенныя актывісты, юрыст, праваабаронца, агулам 16 чалавек. Іх вінавацілі ў самых розных злачынстваў ад здрады дзяржаве да кантрабанды наркотыкаў. У рэальнасці ж, напрыклад, палітзняволеная Саша Скачыленка замяняла цэннікі ў краме на антываенныя лістоўкі і атрымала за гэта 7 гадоў. У немца Патрыка Шэбеля ў складзе мармеладных мядзведзікаў быццам бы знайшлі марыхуану, а 70-гадовага сустаршыню мемарыялу Олега Орлова асудзілі за антываенны артыкул. Расія ж наўзамен атрымала 8 асобаў. Сярод іх шпіёны, хакер, кантрабандысты і асуджаны на пажыццёвае зняволенне штатны забойца ФСБ Вадзім Красікаў. 5 гадоў таму ён у берлінскім парку 2 стрэламі ў галаву забіў былога чачэнскага палявога камандзіра Зелімхана Хангашвілі. Пуцін сустрэў Красікава як героя і старога сябра. Это нужно ровно для того, чтобы все путинские силовики, которые занимаются преступлением за рубежом, понимали, что если они получат команду какую-то, они могут спокойно ее выполнить, и они будут понимать, что даже если их арестуют за рубежом, то Путин их вытащит и еще представит государственным наградам, и еще включит их в какие-то там депутатские списки. У пятніцу вызваленыя расійскія палітыкі Андрэй Півавараў, Уладзімір Кара-Мурза і Ілля Яшын далі прэс-канферэнцыю. Сярод іншага, ўжо былыя вязні распавялі, што лічаць сябе незаконна выгнанымі з радзімы, а іхнага дазволу на абмен ніхто не пытаў. Сознавать, что ты вышел на свободу, потому что убийца вышел на свободу, это сложно. Это эмоционально очень тяжело. И, признаюсь, конечно, у меня очень тяжелый груз на душе из-за того, что за решеткой остались мои товарищи, многие политические заключенные. У сваю чаргу масавы абмен зняволенымі можа быць прадвеснікам яшчэ больш глобальных працэсаў. Путін пробуе сабе чысціць грунт. Магчыма, Путін спрабуе сабе расчысціць глебу перад мірнымі перамовамі аб Украіне. І яму выгадней іх праводзіць, калі людзі з першых старонных газет і грамадзяне ЗША не застаюцца ў расійскіх турмах. Пры гэтым улады заходніх краінаў аказаліся пад крытыкаю за умовы абмену. У Нямецчыне пракуратура і сваякі забітага Красікавым чачэнца крытыкуюць канцлера Оляфа Шольца за выдачу забойцы. У Польшчы ж апазіцыя крытыкуе мясцовыя ўлады за тое, што ў межах абмену Расіі перадалі агента ГРУ Паўла Рубцова, які да затрымання ў 2022 годзе працаваў пад выглядам іспанскага журналіста Пабло Гонзалеса. Затрыманы ж у Расіі ў 2018 годзе і асуджаны быццам бы за шпіянаж на 14 гадоў зняволення польскі прадпрымальнік Мар'ян Радзаеўскі надалей застаецца ў расійскай турме. Як і асуджаны на 8 гадоў актывіст польскай меншасці ў Беларусі, журналіст Анджэй Пачобут у беларускай. Магчыма, на гэта не згадзіўся Лукашенка. Магчыма, не згадзіўся на гэта сам Анджэй Пачобут, які не хоча быць выкінуты са сваёй краіны, з Беларусі. У той жа час мяне сапраўды здзіўляе, што ў Польшчу не вярнуўся спадар Радзаеўскі, які быў у той жа калоніі, што і некаторыя з абмяняных. Відаць, Польшча палічыла, што на гэты раз хопіць дапамогі саюзнікам. Беларусы ж задаюць пытанне уласным дэмакратычным сілам. Чаму сярод абмененых няма беларускіх палітвязняў? Трэба разумець таксама механіку такіх працэсаў. Гэта не тое, што проста амерыканцы перадаюць свой спіс і рускія
гаворыць, ну як вы скажете, так і будзе. Не, конечно, не. Тут гэта складаны працэс узгаднення, пераўзгаднення, ацэньваюцца раўнаважнасці ці важкасць гэтых фігур, які ўдзельнічаюць у такім працэсе. Ва ўмовах, калі ацэньваецца літаральна кожнае імя, кожная літара ў гэтым імені, разлічваць на тое, што хтосьці будзе думаць пра магчымасць вызвалення яшчэ і беларускіх палізняволеных прышпіліць туды. Ну, я б сказаў, это не вельмі рэалістычна. Акрамя таго, пытання ў выгадзе для самога рэжыму Лукашэнкі, які ўжо і так за падзяку ад Масквы і без бачных прэферэнцыяў для сябе аддаў узятага ў закладнікі немца Рыка Крыгера. На крытыку на адрас беларускіх дэмакратычных сілаў адрэагавала абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. Мы не ведалі і не ўдзельнічалі ў працэсе гэтых перамоваў, каб паўплываць на іх вынікі. Але сам факт такога абмену з'яўляецца важным прэцэдэнтам, які мы спрабуем выкарыстаць у перамовах пра вызваленне Беларусі ў будучыні. Тым часам каардынатар Рады нацыянальнай бяспекі ЗША Джон Кербі заявіў, што Амерыка вядзе з Расіяй перамовы пра магчымасць далейшых абменаў зняволенымі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Невінных беларусаў рэжым трымае ў турмах, да каго не дацягнуліся, судзяць завочна, незаконна канфіскоўваць маёмасць, тэрарызуюць блізкіх. А ў справах супраць карнікаў рэжыму, што расследуюцца за мяжой, нікога яшчэ не судзілі, не абвяшчалі ў міжнародны вышук. Рэжым усё робіць хутчэй, бо дастаткова аднаго загаду. Цывілізаваныя краіны абапіраюцца на законы, у гэтым бадай нельга іх папракнуць. Ёсць, аднак, толькі не юрыдычныя, але і палітычныя прычыны, чаму справы ў межах універсальнай юрысдыкцыі ўсё яшчэ не трапілі ў суд. Юлія Цельпук распавядзе. Без малога 3,5 гады маладзечанец Віталь Алейнік чакае на правасуддзе ў дачыненні сваіх катаў, што незаконна затрымлівалі яго ў верасні 2020 года, незаконна судзілі, збівалі ў жодзінскай турме. Так званы супрацоўнік, ён падышоў і пачаў мяне збіваць дубінкай па нагах вось тут, але зразумела, што я стаяў вось каля сцяны з гэтымі паднятымі угару рукамі, нічога зрабіць не мог. У сакавіку наступнага года заяву ад Віталя прынялі следчыя органы Літвы ў межах універсальнай юрысдыкцыі. Гэта механізм, які дазваляе заводзіць крымінальныя справы ў любой краіне на злачынствы, здзейсненыя там, дзе іх расследаванне немагчымае. Гэта ваенныя злачынствы і супраць чалавечнасці, генацыд, катаванні, міжнародны тэрарызм. Каля 60 справаў пацярпелых ад дзеянняў рэжыму літоўцы аб'ядналі ў адну. Пацярпелых апыталі і больш не адгукаліся, сведчаць 6 удзельнікаў. Віталь Алейнік захрас у скаргах і зваротах, штурхаючы справу наперад. З дапамогай праваабаронцаў ацаніў сваю маральную і матэрыяльную шкоду ў 1 326 000 еўра і дамогся фармальнага далучэння пазову да справы. За ўсім гэтым, канечне, стаяла вельмі шмат працы, таму што толькі каб атрымаць доступ да матэрыялу, да нейкіх базовых матэрыялаў справы спатрэбілася больш, чым за год. Нібыта дапамога была прадстаўленая, нібыта адвакатка была прызначаная, але фактычна яна нічога не зрабіла, і яна сказала, што ў такіх цяжкіх міжнародных справах я зрабіць нічога не магу. Юрыст, які ў кантэксце справы распавёў нам, што расследаванне можа зацягнуцца яшчэ на некалькі гадоў. Праз расійскую агрэсію ва ўкраіне, якую падтрымлівае лукашэнкаўскі рэжым. Што следства не выключае прысутнасці агентуры сярод пацярпелых, якая хоча раскрыць іхныя імёны і пагражаць блізкім унутры Беларусі. Таксама у пошуку патэнцыйныя сведкі, сілавікі, якія збівалі беларусаў на загад, але эмігравалі за мяжу. І апошняе, нікому з падазраваных яшчэ не выставілі абвінавачанняў. Намеснік генпракурора Літвы Саулюс Версацкас, аднак летась абяцаў, што справу перададуць у суд да канца 23 года. Не сталася. Паколькі дзясяткі справаў у агульным котле, то на працэс чакаюць усе, пакуль хоць в одной з іх вядзецца правяранне. По некоторым эпизодам совершенно ясны люди, которым можно уже сейчас, хоть сейчас, представлять обвинения, которых можно объявлять международный розыск, и тогда непонятно, почему это не делается. На самом деле, вот с одной стороны, да, расследование идет, но с другой стороны есть разочарование в том, что, к сожалению, вот не делается более конкретного шага дальше вперед.
Белсад запытаўся і чакае адказу ад мясцовай генпракуратуры, ці разглядаюць там варыянт раз'яднання справаў. А ў пацярпелага ў 2020 годзе ад беларускіх сілавікоў ізраільцяніна Александра Фрумана не было і спадзеваў на хуткае расследаванне ў межах універсальнай юрысдыкцыі. На гэтых кадрах паслявыбарчы Менск ягонымі вачыма, потым затрыманне, збіццё, зняволенне. Мужчына мяркуе, што па ягоным выпадку патрэбна больш доказаў. Если бы у них были видео, например, материалы какие-то или что-то еще, может быть, по этим делам они могут. У меня им явно не предоставят ни видеоматериалов с внутреннего двора советского РОВД. В автозаках я не знаю, была ли там съемка, где она может быть. Поэтому я на это все смотрел, как у меня есть возможность куда-то подать, хоть как-то, чтобы потом я сам себя не винил, что я бездействовал. Александр правёў прыватнае расследаванне незаконных дзеянняў міліцыі, стварыў старонку. Упэўнены, што адказных некалі пакараюць за злачынствы, у якіх няма тэрміну даўніны. Проблема европейского и вообще нормального демократического правосудия, что против белорусского, что это играть в карты с шулером. Нужны европейским судьям, нужны конкретные, очень веские причины, чтобы человека арестовать, а тем более иностранца. З іншага боку, забарона на ўезд у Еўразвяз робіць немагчымым нават затрыманне падазраваных на допыт. Беларускія і міжнародныя праваабарончыя арганізацыі пераважна падтрымліваюць санкцыі. Самыя займаюцца перадусім зборам інфармацыі пра злачынствы рэжыму і рыхтаваннем справаздачаў. Мониторинг осуществляется в основном удаленно при помощи открытых источников, в том числе и официальных, на сайтах разных министерствах можно найти довольно много статистики. Каб штурхаць справы ў суды, не стае кампетэнтных юрыстаў і актыўнасці з боку пацярпелых, кажа Даниюш Жалимас. Сами потерпевшие тоже должны, с другой стороны, проявлять более активность, потому что есть право обжаловать бездействие прокуратуры. Очень важно, чтобы сами потерпевшие сказали: мы действительно не боимся, и, пожалуйста, делайте что-нибудь. Трэба ўзброіцца цярплівасцю, мяркуе палітык Павел Латушка. На гэты момант механізм універсальнай юрысдыкцыі прынамсі пачаў працу толькі ў Літве. Хоць пацярпелыя ад беларускага рэжыму таксама падалі заявы ў праваахоўныя органы Польшчы, Чэхіі, Нямецчыны і іншых краінаў. Літва, хутчэй за ўсё, з'яўляецца тут прыкладам, можа, не поўнасцю нас задавальняе ўсё, што праходзіць столькі гадоў і няма адказнасці, але ўсё ж такі ў большай ступені прыкладам менавіта жадання давесці справу адказнасці Лукашенка да фіналу. Напрыклад, пытанне адказнасці Лукашэнкі за агрэсію. Таксама гэтае пытанне ставіла публічна толькі Літва і яшчэ Швецыя. Літва таксама расследуе факты незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей у Беларусь з часова акупаваных тэрыторыяў Украіны. Трэцяя ініцыятыва – разгляд у міжнародным судзе ААН транспамежных злачынстваў рэжыму, то бок арганізацыі крызісу з мігрантамі на беларуска-еўрапейскай мяжы. Мы разумеем, што ў дыктатарскіх сістэмах там рашэнні прымаюцца вельмі хутка, і неправавыя рашэнні прымаюцца. Тут, конечно, мы бачым запавольнае прыняцце рашэнняў, што таксама не заўсёды можа задавальняць нас. Гэта прадмет далейшай камунікацыі з Міністэрствам юстыцыі, з Генеральнай прокуратурай Літвы. Польшча і некалькі іншых краінаў вывучаюць магчымасць зрабіць дасяжным механізм універсальнай юрысдыкцыі. Яны вядуць камунікацыю з міжнароднай платформай прыцягнення да адказнасці, створанай для Беларусі пры АБСЕ. Каментароў медыям эксперткі платформы пакуль не даюць. Юлія Цельпук, Белсад. І да больш лёгкай тэмы. Кажуць, што калі б яна балатавалася на пасаду прэзідэнта Злучаных Штатаў, то адназначна б перамагла. Чалавек года 2023 па абмеркаванні выдання Time, 14-кратная лаўрэатка музычнай прэміі Грэмі, суперпапулярная амерыканская спявачка Тэйлар Свіфт на гэтым тыдні запаліла ў Варшаве. Поп-дзіва дала ажно 3 канцэрты ў польскай сталіцы ў чацвер, пятніцу і ў суботу. Усе дні ейнае шоу горад да неверагоднасці змяніўся. Дзясяткі тысячаў чалавек у яркім убранні, стразах, паетках.
Сотні тысячаў турыстаў, у тым ліку з Беларусі, да якой усяго 200 кіламетраў ад Варшавы, могуць прынесці ў бюджэт польскай сталіцы ажно 45 мільёнаў еўраў. Так падлічылі эканамісты. Але самае галоўнае – гэта мега-шоу, якое улюбёнка мільёнаў падаравала сваім прыхільнікам. Наша карэспандэнтка Марыля Дакуцька пабывала на першым дні гэтага музычнага свята, паразмаўляла з людзьмі і пастаралася раскрыць, у чым жа крыецца фенамен Тэйлар Свіфт. На гэтым тыдні ў Варшаву з'ехаліся тысячы турыстаў. І ўсё толькі дзеля выступу папулярнай амерыканскай спявачкі Тэйлар Свіфт. Для іншых можа быць невідавочным, але гэтае музычнае шоу бадай найважнейшая падзея для мільёну прыхільнікаў поп-зоркі. Квіткі на яго пачалі раскупляцца задоўга да старту турнэ, у якое, дарэчы, не ўвайшлі ні Масква, ні Менск. І наўрад ці бліжэйшымі гадамі фанаты Свіфт у Беларусі могуць спадзявацца, што яна зазірне з канцэртамі да нас. Тур Свіфт пад назваю «Эрас» першы пасля доўгага перапынку ў звязку з пандэміяй каранавіруса. Распачаўся ён ажно летась у сакавіку, а завершыцца толькі сёлета ў снежні. Тур уключае ў сябе 152 канцэрты на 5 кантынентах. Для Польшы гэта першы выступ амерыканскай поп-зоркі. У канцэртным туры спявачкі Варшава сталася самай усходняй еўрапейскай сталіцай. І што немалаважна для фанатаў, яшчэ і самай таннай. Тут кошт найдаражэйшых квіткоў у пэўны момант сягаў $712. У суседняй Нямецчыне аматары ў Мюнхене маглі аддаць за месца нават $1000. У Амстэрдаме ў 1,5 разу даражэй. Гэткая разбежка ў коштах і прыцягнула прыхільнікаў Свіфт у польскую сталіцу. Я з Украіны, але жыву ў Канадзе, і я праляцеў каля 10 000 кіламетраў, каб пабачыць шоу ад Тэйлар. І гэта твой першы канцэрт Свіфт? Так, гэта мой першы канцэрт, але сёння я не пабачу яе, збіраюся на другі і трэці дзень шоу. Я вельмі ўзрушаны гэтым. А чым яна табе так падабаецца? Ейная музыка вельмі рэзануе. Гэта як мая гісторыя жыцця. Яна проста выдатная артыстка, робіць выдатныя рэчы. Яна сапраўды цудоўная. Мы з Ізраілю, і мы хацелі зладзіць тур з Тэйлар, таму і прыехалі да Варшавы. А чым вам так падабаецца ейная творчасць? Мяркую, ейная музыка выклікае пачуццё прыязнасці, мы адчуваем паразуменне. І яна падтрымлівае, яна абараняе фанатаў, людзей, яна заўжды робіць новыя рэчы, напрыклад, пакідае пасланні ды шмат іншага, каб падтрымліваць нашу актыўнасць. Мы прыехалі з Чыкага, каб моя дачка трапіла на канцэрт. Гэтыя ўсе асобы, якія набылі квіткі на стаб-габе, і нас развярнулі, не пускаюць. І гэта першая краіна, дзе так адбываецца. І проста цяпер мы дакладна нешчаслівыя. Десяткі тысяч фанатаў, вядома, прыемная рэч для бюджэту польскай сталіцы. Эканамічны эфект, які ўжо адчулі на сабе ад канцэртаў спявачкі шматлікія гарады, паспелі назваць свіфтаномікаю. Напрыклад, у Лас-Вегасе 2 ейныя канцэрты дапамаглі амерыканскай забаўляльнай сталіцы абудзіцца ад пост-ковіду. За месяц сюды завіталі амаль 4 мільёны чалавек. У Варшаве прыезд спявачкі найперш адбіўся на коштах арэнднага жытла. Так, паўгода таму за двушку ў дні канцэртаў маглі прасіць каля $4000 за сотні. Праўда, бліжэй да імпрэзы цэны ўсё ж схамянуліся. Еўра-двушку непадалёк ад цэнтру можна было знайсці за $400 за ноч, хоць у звычайны час цана на яе не перавышае $120.
Але каго перадусім пацешыў прыезд папулярнай спявачкі, дык гэта ейных польскіх прыхільнікаў. У фан-зоне ля нацыянальнага стадыёну ў Варшаве, дзе ўласна і адбываліся шоу, людзі пачалі збірацца ад самай раніцы. Адны, каб заняць найбольш выгодныя месцы на танцполі, іншыя, каб пабавіць час, набыць мерч ды абмяняцца бранзалеткамі. Тейлор Свіфт напісала песню, у якой спявае. І гэта сталася традыцыяй, калі ўсе абменьваюцца самаробнымі бранзалеткамі. Атмасферу сапраўднага свята ля пляцоўкі стварала літаральна ўсё. Яркая і бліскучая адзенне, фотазоны ды асобная музычная праграма ад маладога аматарскага гурта «Небескі гітары», што выконваў як песні Свіфт, гэтак і польскіх выканаўцаў. Тут шмат людзей, якія, як і мы, любяць музыку, і мы можам дапамагчы ім прабавіць час у доўгіх чэргах, бо тут вельмі шмат асобаў з розных краінаў, і гэтае чаканне для іх можа быць не вельмі прыемным. Але найбольшае ўражанне пакінула ўзроставая розніца тых, хто хацеў пабачыць амерыканскую поп-дзіву. Гэта мой першы канцэрт, і заўтра я таксама іду. Таксама на Свіфт? Так, вельмі люблю ейную музыку. Гэта мой стыль, вельмі падабаецца мне. Думаю, кожны ейны альбом вельмі добры і варты ўвагі. Мы прыехалі сюды толькі дзеля канцэрту на ўсе 3 дні. Будзем на танцполе, на трыбунах каля стадыёну. Я была ў Стакгольме на гэтым ейным туры. Цяпер у Варшаве, а вось для маёй сяброўкі гэта першы выступ Свіфт. Так, для мяне гэта першы канцэрт, і я ў вялікім захапленні чакаю шоу. Я приехала сюды на канцэрт Свіфта, пантанная фанатка, якой моя дачка. І яна мяне запрасіла. Я пад вялікім уражаннем, што магу браць удзел у гэтым шоу зоркі, якая прыцягвае вялікую колькасць маладзёнаў і натхняе іх пазітывам. Бо ейныя аўтарскія песні пра найважнейшыя рэчы ў нашым жыцці. Каханне, каханне і яшчэ раз каханне. І нягледзячы на адчуванне свята ды магчымасці далучыцца да заакеанскай папулярнай культуры, Шчыра, мне, не самай адданай прыхільніцы ейнай творчасці, складана патлумачыць гэткую улюбёнасць у спявачку. Затое ў нашай рэдакцыі ёсць гарачы фанат Свіфт Віталя Бабін. Прывітанне! Прывітанне ўсім, хто нас глядзіць у гэты цудоўны дзень. Скажи, калі ласка, ну ці трымціць сардэчка перад першым канцэртам Свіфт у Варшаве? Безумоўна, гэта 3 дні свята, і гэта самы першы канцэрт у Варшаве. Таму чакаем класнага шоу, чакаем разнастайных песень з усіх 10 альбомаў. Ну і, безумоўна, такой жа гарачай атмасферы, як сёння у гэты дзень у польскай сталіцы. Скажыце, апраўдала твае спадзевы Тейлор Свіфт? Ці сапраўды яна паказала шоу, запаліла, разбудзіла, разварушыла Варшаву? Ну, безумоўна, гэта было грандыознае шоу. Сама Тейлор Свіфт ажно 3,5 гадзіны выступала. Кожнае шоу пад кожны альбом адрознівалася кардынальна ад папярэдняга і наступнага. І было вельмі шмат нечаканых момантаў, былі цікавосткі тыпу песні сюрпрыза, але самая рэакцыя зала, вось больш за ўсё, што мне спадабалася падчас адной з песен, калі Тейлор сыграла яе на раяле, то зал пачаў вельмі гучна яе вітаць. Я ніколі ў жыцці, ніколі не чуў, каб кагосьці так віталі, як Тейлор Свіфт. Ну, магчыма, яшчэ Ціхановскую на плошчы Бангалор у 2020 годзе. Паводле аўтара YouTube-каналу Міністэрства сепультуры Александра Чарнухі, не апошнюю ролю ў папулярнасці спявачкі граюць ейныя менеджеры, праца ў сацыяльных сетках і ўзаемадзеянні з фанатамі. Дзякуючы гэтаму вымалёўваецца улюбёны мільёнамі вобраз. Вельмі такая кранальная гісторыя дзяўчыны, селфмейд дзяўчыны, якая выйшла з нейкіх аб'юзіўных стасункаў, вельмі такіх балючых стасункаў, якая зрабіла сябе сама, якая з'яўляецца ролевай мадэллю для падлеткаў. Яна вось вельмі хрупкая, яна не ідэальная, але менавіта вось яна транслюе гэту ўнутраную моц, нават праз сваю такую уразлівасць. Гэта сапраўды захапляе. Зорка такога ўзроўню не абмяжоўваецца толькі культурніцкім жыццём. Гэтак ад Тейлор Свіфт нават можа залежыць вынік сёлетніх прэзідэнцкіх выбараў у ЗША. Шмат хто чакае, што яна калі не падтрымае Камалы Гэрыс, то прынамсі выступіць супраць кандыдатуры Дональда Трампа. Ее популярность как певицы проецируется и переходит в влияние на политической арене. И вот это влияние на политической арене
очень важное привлечение молодых избирателей, которые не всегда ходят голосовать. Але пакуль Свіфт не падтрымала ні аднаго з кандыдатаў. Больш за тое, незважаючы на свой патэнцыйны ўплыў на палітычнае жыццё ў ЗША, Свіфт не толькі не выказвалася пра мясцовую прэзідэнцкую кампанію, яна ўвогуле пазбягае каментаваць палітычныя падзеі. Урэшце, не па тое, гэта і сотні тысяч чалавек з'ехаліся на гэтым тыдні ў польскую сталіцу. Марыля Дакуцька, Белсад. У пятніцу 9 жніўня мінае роўна 4 гады пасля выбараў 2020 года. У шмат якіх дэмакратычных краінах 4 гады гэта прэзідэнцкі тэрмін паўнамоцтваў. І калі б мы былі такой краінай, то ўжо сёлета выбіралі б новага прэзідэнта. Ці пераабіралі б папярэдняга на другі і апошні тэрмін. Але дэмакратыяй у Беларусі не пахне. Поўныя апаненты Лукашэнкі па кампаніі 2020 года Віктар Бабарыка і Сергей Ціханаўскі 4-й год у турме, толькі за тое, што хацелі законна ўдзельнічаць у выбарах. Тысячы іншых беларусаў працягваюць знаходзіцца за кратамі, а сотні тысячаў за межамі роднай краіны, бо таксама хацелі, каб гэты закон аб выбарах у Беларусі выконваўся. У адрозненні ад папярэдніх прэзідэнцкіх кампаній у 2020-м Лукашенка не перамог, што праўда і не прайграў. І беларускае грамадства, якое хацела пераменаў, не перамагло, але і не прайграла. Час затрымаўся. І мы 4 гады знаходзімся недзе паміж мінулым і будучыняй, дзе ніводзін з бакоў не ў стане перагарнуць старонку і працягнуць жыць, не азіраючыся назад. І з аднаго боку, на гарызонце няма ніводнай падзеі, якая магла б змяніць гэты стан рэчаў. А з іншага боку, мы ведаем, што перамены заўсёды адбываюцца нечакана, іх вельмі цяжка прадказаць. Галоўнае, каб яны былі да лепшага. І на гэтым развітваюся з вамі, зычу добрага вечара, удалага новага тыдня. З вамі быў Ігар Кулей. Да сустрэчы ў эфірах на Белсаце. Проект Арыны Малиновской.